Гомель уваходзіў у тэрыторыю так званай рысааселасці, якая пачала афармляцца адразу пасля падзелу Рэчы Паспалітай па указу Кацярыны II з 1794 года. Гэта былыя тэрыторыі Рэчы Паспалітай, на якіх дазвалялася жыць еврэйскаму насельніцтву. За межы гэтай тэрыторыі на сталае жыццё амаль усім, за маленькім выключэннем еврэям, забаранялася выязджаць і пастаянна жыць. І ў сувязі з тым, што якраз гэтыя абставіны рабілі Гомель вельмі выгодным, так, можна было выязджаць з Гомеля на суткі, на двое, на трое у сталіцы імперыі, ён становіцца прывабным для многіх прадпрымальнікаў, фінансістаў, асабліва пасля таго, як у канцы 19 стагоддзя па загаду маскоўскага генерал-губернатара, дзядзькі апошняго імператара Мікалая II, великого князя Сергея Александровича, у 24 гадзіны з Москвы былі выселены все евреи, што жылі там абсолютно легальна і па законе. Вось частка з іх гэта былі буйныя фінансісты, так, адвакаты, вось, дактары, так, яны паселіліся ў Гомелі, паколькі тут было зручна і блізка да Москвы, да іх папярэдняга месца жыхарства. У расійскай імперыі еврэйскае насельніцтва, як, напрыклад, і палякі, так, і рускія стараверы, яны падвергаліся жорсткай дыскрымінацыі прававой, зыходзячы вось менавіта з рэлігійнага прынцыпу. Вось ім забаранялася праца на дзяржаўных пасадах, ну, нават самых дробных, самых неадказных. Ім не дазвалялася праца на чыгунцы. Вось, магчымасці зрабіць кар'еру у вольных прафесіях абмяжоўваліся неабходнасці вышэйшай адукацыі, але доступ для адукацыі для еврэйскага насельніцтва таксама быў абмежаваны працэнтнымі нормамі, уведзенымі урадам. Вельмі цяжка было атрымаць сярэднюю адукацыю, яшчэ больш цяжка вышэйшую адукацыю. Вось у гэтых умовах народы расійскай імперыі, і еврэі, і палякі, і ў значнай ступені беларусы, і іншыя, яны адчувалі значныя перашкоды для свайго развіцця. У канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя развіваецца пратэсны рух, апазіцыйны такі рух, які патрабаваў рэформ у імперыі, які выступаў у значнай ступені за абмежаванне ўлады цара, а нават і на стварэнне замест імперыі самадзяржаўнай дэмакратычнай расійскай федэратыўнай рэспублікі, дзе все былі бы на адным правовым становішчы, карысталіся бы свабодамі, вось, і маглі бы вольна развівацца. Аднак любыя мінімальныя, ну, як бы рэформы царская ўлада яна не прымала. Мікалай II лічыў, што любыя змены ў парадку дзяржаўнага кіравання гэта просты замах на яго асабіста, на ягоную ўладу. Ён пакляўся пакінуць імперыю такой свайму сыну, як атрымаў ад бацькі. Любыя перамены, любыя рэформы разглядаў з вялікім абурэннем, з вялікім раздражненнем. Пратэсны рух, які шырыўся ў межах імперыі, асабліва развіваўся якраз на так званых нацыянальных ускраінах. Гэта перадусім вось паўночна-заходні край нашай Беларусі, Літва, гэта паўднёва-заходні край Украіна, так, гэта польскія губерні. Вось, у значнай ступені фарміраваўся за кошт мясцовых народаў, так, гэта палякі, у тым ліку вельмі шмат былі прадстаўлены еврэі, і атачэнне цара яму казала, што справа не ў нейкім сацыяльным крызісе, не ў нейкім палітычным крызісе імперыі, а справа ў зламысных іншародцах, якія хочуць проста скінуць уладу расійскай імперыі, выступаюць супраць Расіі. І ў гэтым жа былі перакананы мясцовыя чыноўнікі расійскія, мясцовая паліцыя, вось, якая у Беларусі, напрыклад, па аналогіі з паўстаннем 63-го года успрымала ўздым вось гэтых пратэстаў як чарговае паўстанне супраць расійскага панавання. Толькі тады паўставалі палякі, а цяперака яны як бы ў ценю і падбухторваюць, падштурхоўваюць да выступленняў еврэяў. Вось так з'явілася вельмі папулярна на тыя часы ў асяроддзі расійскай адміністрацыі ідэя пра
як яны казалі, польска-жыдоўскую змову супраць расійскай улады. Паколькі наявных военно-паліцэйскіх сіл для рэпрэсій ўжо не ставало ў расійскай імперыі, а рух шырыўся, у яго ўліваліся ўсё большыя масы рабочых, рамеснікаў, і на ўзроўні асобных гарадоў, мястэчак улада ўжо не магла з гэтым штосьці зрабіць. Вось паўставала праблема, як супрадзейнічаць гэтым пратэстам. Нічога не рабіць у плане рэформаў, але спыніць пратэсты і захаваць імперыю такой, якая яна была. З'явілася думка, якая, напэўна, абапіралася на вопыт здушэння паўстання 1863-64 гадоў. Гэта думка цалкам палягала ў рэчышчы такого грамадзянскай вайны, грамадзянскага канфлікта. Калі паўсталі еўрэі і палякі, так, вось, і мы не можам іх задушыць военно-паліцэйскім спосабам, дык можа быць магчыма паспрабаваць накіраваць супраць іх вернае самадзержцу насельніцтва. Вось як гэта было зроблена ў часы кіравання Мурав'ёвым у Беларусі, калі ён спрабаваў прыцягнуць сялян, так, для барацьбы супраць паўстанцаў. Першай спробай ажыццявіць гэты праект становіцца пагром у Кішынёве на Вялікдзень у красавіку 1903 года. Кішынёў быў губернскім горадам, дзе месцілася вялікая колькасць войскаў, паліцыі. Там існавала вялікая маса адміністрацыі з істотнымі паўнамоцтвамі. І на працягу некалькіх дзён там адбывалася знішчэнне маёмасці, разбурэнне дамоў, страшныя зверскія забойствы людзей. Па розных падліках да 80, нават болей чалавек было знішчана вось пагромшчыкамі. Вось пры поўнай абыякавасці паліцыі, уладаў і войска. І нават пры іх удзеле, што яшчэ горш было. Вось гэты кішынёўскі пагром, ён адкрывае цяжкую эпоху ў гісторыі нашага краю, бо вся рыса аселасці гэты пагрому з жахам літаральна ўспрыняла. З гэтага часу літаральна кожнае мястэчка ў Беларусі, в Украіне, в Літве чакала пагрома ў сябе. Логіка, якой кіраваліся паліцыя і адміністрацыя, была досыць простая. Калі мы не можам паліцэйскімі рэпрэсіямі спыніць развіццё масавага пратэснага руху, дык трэба накіраваць супраць яго штосьці такое ж масавае, толькі адпаведна супрацьлеглае, вернае цару, манархічнае. Дзе яго ўзяць? А трэба проста накіраваць на іх мясцовае хрысціянскае насельніцтва, выкарыстаць вядомыя супярэчнасці, якія існавалі, адрозненне, нацкаваць, накіраваць і выкарыстаць мясцовае насельніцтва. Вось так з'явілася гэтая ідэя пагромаў. Увогуле, слово пагром дастаткова страшнае, так, і менавіта пагромы ў свой час вымусілі еўрэяў пакінуць Европу і перасяліцца ў Вялікае княства Літоўскае. Тут яны атрымалі новую радзіму, і, дарэчы, гэты край яны называлі квітнеючы, так, край, дзе жыве Бог. У новым часу, 20-е стагоддзе, зноў з'явілася гэтае слово і гэтая з'ява, і гэта было шакуючае. Яўрэйская грамада звярнулася за тлумачэннямі і за пэўнымі гарантамі бяспекі да міністра ўнутраных спраў расійскай імперыі фон Плева. Але той адказаў, што пакуль еўрэі будуць удзельнічаць у рэвалюцыйным руху, да гэтых часоў будуць і пагромы. Сталася зразумелым, што ніякай дапамогі ад урада атрымаць немагчыма. Болей за тое, удзел у пагроме ў Кішынёве войск, паліцыі, чыноўнікаў даваў важкія падставы разумець, што пагром гэта не столькі народная стыхія, як намагаліся паказаць вайшарадоўцы, а гэта спланаваная акцыя. А значыць, трэба самім бараніць сябе. Вось так у рысе аселасці у весну 1903 года пачынаюць фарміравацца атрады еврейской самообороны. Ну вось у весну 1903 года, пасля гэтай неўдалай размовы з міністрам унутраных спраў, еврейская грамада і вырашыла арганізаваць вось такія атрады для абароны еврейскага насельніцтва ад магчымых пагромаў. Дастаткова хутка, аднак, гэтыя атрады
падпалі пад уплыў палітычных партый і арганізацый, перадусім самай буйной і самай уплывовай палітычнай партыі ў рэсэсіласці. Это бунт, так званы, усеагульны яўрэйскі рабочы саюз у Польшчы, Літве і Расіі. Моладзь, якая ўваходзіла ў гэтыя атрады, яна вучылася страляць, яны чакалі пагрома, яны паўсюль казалі, што ў адрозненне ад Кішынёва яны не будуць хавацца, лепей памруць на парогах сваіх дамоў, так, абараняючы іх, але нікуды не пабегуць. І якраз у Гомелі таксама ствараюцца такія атрады, і вельмі моцныя былі такія настроі даць адпор пагромшчыкам, калі такое адбудзецца. З другога боку, стварэнне яўрэйскай самаабароны палохала і мясцовых людзей, і мясцовую адміністрацыю. Вось гэта логіка грамадзянскай вайны. Чым мы палохалі, тым страшна і нас. Адміністрацыя наскоўвала мясцовых сялян прыгародных на яўрэяў тым, што вось казалі, яны будуць помсціць за Кішынёў. Яны вынайдуць зручны час і пачнуць рэзаць усіх хрысціян у Гомелі і такім спосабам адпомсціць за пагром у Кішынёве. А калі пачуліся чуткі пра тое, што яўрэі арганізавалі сваю самаабарону, дык вось гэтая страшылка фактычна пачала выглядаць як і на праўду. З другога боку, сяляне, якія пачалі палохацца вось гэтых яўрэйскіх атрадаў самаабароны, як іх называлі, дэмакратаў тагачасных, так, яны таксама чакалі, што вось нешта тут адбудзецца. Дакументы паказваюць, што ў нашым горадзе стварылася вось такая досыць шчыльная групоўка людзей з ліку паліцэйскіх чыноўнікаў, афіцэраў раскватараванага тутака палка абхазскага, некалькіх чыноўнікаў гарадской адміністрацыі, вось, некалькі гандляроў хрысціянскіх, якія мэтанакіравана вось працавалі ў накірунку распальвання вось такой варожасці. 29 жніўня 1903 года у гасцінных радах, што месціліся на Саборнай плошчы, адбылася сварка паміж пакупніком і яўрэйскай гандляркай. Банальная сварка з-за звычайных селядцоў. П'янаваты пакупнік дачапіўся да гандляркі, тая адказала, скажам, непатрэбным чынам. Вось пачалася сварка. Яна была гучная. Моладзь яўрэйская, якая была побач гэтай крамы, пачула нейкі гвалт, і напружаныя нервы, відавочна, як бы не вытрымалі. Яны зразумелі, што гэты гвалт, які ідзе з крамы, гэта пачатак нейкіх дзеянняў, падалі умоўны сігнал, падышлі туды. І пачалася бойка паміж імі, пакупніком і мясцовымі падгароднімі сялянамі, якія прыехалі на кірмаш. Закончыла ўсё досыць хутка, з разбітымі насамі. Бакі разышліся праз паўгадзіны. Пасля таго, як на месца дзеяння падышоў паліцмайстар гомельскі, ніхто не быў арыштаваны, на гэтым бы справа і забылася. Але падчас гэтых падзеяў, гэтай бойкі, якая ў час свайго апагею дастаткова шмат людзей уключыла, да яе далучыліся службоўцы з маёнтка Паскевіча, з парка яны прыбеглі. На гэтае ўсё пабаёвішча глядзеў малады хлопец, малады селянін, які проста збоку стаяў, еў булку і глядзеў за вось гэтымі падзеямі. Па невядомых прычынах, пры невядомых абставінах хтосьці нанёс яму рану ў шыю, так, ножом відавочна, і ён памёр. Хто гэта зрабіў, чаму, навошта, пры якіх абставінах, паліцыя так і не высветліла. Але гэта стала такім фатальным здарэннем, якое запусціла механізм падрыхтоўкі і здзяйснення пагрома. Увечары гэтага ж дня па гораду пачалі распаўсюджвацца чуткі, што вось яўрэі забілі хрысціяніна, і гэта першы такі крок да меркаванай разні ўсіх хрысціян у горадзе Гомелі. І на працягу суботы і нядзелі па гораду гэтыя чуткі віравалі. Вядомыя людзі, якія іх актыўна распаўсюджвалі,
І да іх далучыліся чыноўнікі чыгуначных майстэрень Палескай или Баваробінскай, якія рабочым гэтых майстэрень фактычна, можна сказаць, загадвалі ісці помсціць еврэям за забойства хрысціяніна. Майстэрні былі досыць вялікія. У Баваробінскіх майстэрнях працавала да 1000 чалавек. Праца ў гэтых майстэрнях была дастаткова прэстыжнай, так, і давала добрыя заробкі. Пазбавіцца гэтай працы фактычна азначала пазбавіцца працы ў Гомелі ўвогуле. Так, таму рабочыя не маглі ігнараваць такіх патрабаванняў. Нядзелю гомельскі паліцмайстар Фен Раеўскі з насцярогай і непакоем зразумеў, што ў горадзе вось штосьці адбываецца, што штосьці рыхтуецца. Ягоная агентура данесла яму, што па гораду вось віруюць чуткі, назвала крыніцы гэтых чутак. І ён вырашыў праверыць па сваіх каналах, ці сапраўды вось рыхтуецца пагром. Ён звярнуўся за пацвярджэннем да 2 жандармскіх ротмістраў, якія сачылі за становішчам Гомелі. Гэта ротмістр Колакалаў, які працаваў з насельніцтвам горада, і ротмістр Дудкін, які кантраляваў становішча на чыгунцы і ў майстэрнях. Тыя ў адзін голас адказалі, што ў іх ніякіх звестак пра меркаваны пагром няма. Сярод людзей усё спакойна, у майстэрнях поўная цішыня. Гэта была відавочная хлусня, і Фен Раеўскі зразумеў, што яго спрабуюць нейтралізаваць, што яго спрабуюць дэзінфармаваць. Ён быў чалавек дастаткова ліберальных поглядаў, службіст, але не адрозніваўся такім зацятым антысемітызмам, так, і в прынцыпе быў прыстойным чалавекам. Ён зразумеў, што сапраўды ў Гомелі штосьці рыхтуецца і штосьці страшна. Да яго падыходзіць ягоны памочнік, які распавядае яму, што сапраўды у горадзе адбываецца падрыхтоўка пагрома, і гэтая падрыхтоўка павінна закончыцца увечары ў панядзелак. Фен Раеўскі гэтаму не паверыў. Ён ужо ведаў, што ў ліку арганізатараў гэтых меркаваных пагромнай акцый былі ягоныя падначаленыя. Ён вырашыў, што сапраўды штосьці ў панядзелак, але вырашыў перахапіць ініцыятыву і взяць горад пад кантроль з самай раніцы. Ён запатрабаваў вайсковую каманду сабе ў дапамогу. Па законах імперыі гэта яны былі абавязаны былі зрабіць. Вось, і з гэтай камандай з раніцы панядзелка ён блакаваў прывакзальную плошчу і выйсці з чыгуначных майстэрняў Баваробінскіх. Салдат было немнога, асноўная частка палка была на вучэннях, іх чакалі толькі недзе пасля палудня. Вось так, амаль да палудня ён прастаяў, расставіўшы салдат ланцугом, кантралюючы сітуацыю. Нічога не адбывалася, але каля 12 гадзін рабочыя майстэрні пачалі разыходзіцца на абед. Рабочы дзень пачынаўся ў 6 гадзін раніцы, і гэта ўжо быў такі абед. Адразу ж кінулася ў вочы тое, што гэты рабочы ўзброены. Гэта было абсалютна незвычайна, таму што кожны дзень, калі рабочыя выходзілі на абед, іх абавязкова абшуківалі, каб яны нічога не вынеслі з сабой. Ніякай жалезкі, ніякага інструмента. А тут яны выходзілі ўзброеныя чыгуначнымі ламамі цяжкімі, молатамі, ключамі нейкімі і нават нейкімі самаробнымі мечамі, так, жалезнымі, спецыяльна зробленымі. Фен Раеўскі спыніў гэты натоўп галодных і азлобленых рабочых і вырашыў не пускаць іх у горад. Рабочыя пачалі лаяцца, называлі яго хабарнікам, жыдоўскім бацькам, так. Вось, патрабавалі, каб ён даў ім прайсці, бо яны хочуць есці, яны хочуць паглядзець, што там робіцца з іхнымі дамамі. Але Раеўскі не пускаў. А салдату яго не было многа, ён чакаў, што вось падыдзе новая вайсковая каманда, так, і тады ён ужо здолее будзе цалкам взяць пад кантроль сітуацыі і распарадкаваць людзей. У гэты ж час частка рабочых разыходзілася па сваіх дамах па чыгуначных шляхах, але там ягоныя падначаленыя сустрэлі рабочых і запыталіся, чаго яны зыходзяць проста так, калі ў горадзе ідзе разня
і евреі рэжуць хрысціян. Рабочыя спалохаліся, пабеглі назад. А на плошчы ў гэты час рабочыя пачалі кідаць каменні у паліцмайстара, і некалькі каменняў патрапіла ў шыбы, разбіла гэтыя вокны. Пачуўся адпаведны гук бітага шкла. Фурманы, якія стаялі на прывакзальнай плошчы, назіраючы натоўп, так, і вось гэты гвалт, які там стаяў, гоман, пачуўшы, што б'юць ужо шкло, так, яны па вуліцах горада паехалі і пачалі крычаць, што штосьці пачынаецца. Вось так на гэтыя сігналы сабралася еврэйская самаабарона, пачала кіравацца к прывакзальнай плошчы. Там яе сустрэў яшчэ адзін паліцэйскі чыноўнік, і фактычна натоўп рабочых стаяў перад паліцмайстарам, а натоўп еврэйскай самаабароны стаяў перад гэтым натоўпам. То есть яны стаялі як бы супраць друг друга. Адзін з камянёў, кінуты у Раеўскага, раптоўна, а можа быць спецыяльна, патрапіў паліцэйскаму чыноўніку, які стрымліваў рух еврейской самообороны у спину, той упал, раздался крик «Евреи забили полицейского», и в принципе вось гэта стало пачаткам для сапраўдных уже пагромных дзеянняў. Ну вось так і пачаўся сам пагром. Фактычна весь цэнтр горада быў ахоплены вось гэтымі дзеяннямі. Групоўкі чыгуначных рабочых, гарадскіх жыхароў, мяшчан гомельскіх хрысціян, далучыўшыся да іх падгомельскіх сялян, вось яны бегалі па вуліцах горада, нішчылі дамы еврэйскія, білі шыбы, выцягвалі маёмасць, так, руйнавалі іх. Всё гэта рабілася на вачах паліцыі, якая ва многіх выпадках сама кіравала гэтымі дзеяннямі. У гэты момант падышоў з манёвру полк, і галодных жа салдат без адпачынку адправілі несці службу вось на вуліцы горада, дзе яны паступілі ў распараджэнне паліцэйскіх і самога паліцмайстара. Распарадкаваныя салдаты павінны былі па загаду паліцмайстара не даваць зыходзіцца самаабаронцам і пагромшчыкам у адзінай схватцы. Зрабіць гэта было вельмі цяжка. І таму некалькі разоў войскам прыходзілася адкрываць агонь. Некалькі разоў войскі стралялі па пагромшчыках і некалькі разоў па еврэйскай самаабароне. Было шмат параненых, скалечаных, былі і забітыя. Цікава, што салдаты былі галодныя, так, яны былі азлобленыя. Адпаведна, ім давалі загад для разгону дзейнічаць сілай. А што гэта азначала па тых правілах? Ім дазвалялася біць прыкладамі вінтовак людзей, прыклады былі акаваныя жалезам. Ім дазвалялася выкарыстоўваць штыхі толькі ў мяккія часткі цела. То есть гэта прадплеччы, ногі, не корпус. Ну, само по сабе такое дастаткова рашучае дзеянне. Салдаты былі галодныя, азлобленыя. Замест адпачынку яны атрымалі такія як бы дзеянні. Цікава, што мясцовае еврэйскае насельніцтва сабрало нейкае харчаванне, каб пакарміць гэтых салдат. Салдат, якія іх жа і білі. Падзеі пагрома паказалі, што ў іх актыўна прынялі ўдзел мясцовая гарадская верхушка, чыноўнікі, паліцэйскія чыноўнікі, гандляры. Горад поўніўся страшнымі слухамі пра тое, што еврэі рэжуць хрысціян, што еврэі забілі манахіню чонскім манастыры, што яны забілі і выразалі з жывата ўцяжарнай жанчыны дзіцё. Вось такія страхі расказвалася дзеля таго, каб падштурхнуць людзей для больш рашучых дзеянняў, так, для больш актыўных дзеянняў пагрому. Пагром цягнуўся фактычна да вечара панядзелка і працягнуўся яшчэ некалькі гадзін раніцы 2 верасня, пакуль не сціх у выніку дзеяння войск і паліцыі. Розгалас быў неверагодны. Ён дасягнуў
розных краін. Агентство Reuters друкавала звесткі о падзеях у Гомелі, і гэта выклікала вельмі адмоўную рэакцыю у краінах Европы і Амерыцы. Міністр замежных спраў Расійскай імперыі даслаў міністру ўнутраных спраў панічны ліст французскага пасланніка, дзе той пытаўся, што ягоныя суайчыннікі, яны ў паніцы, калі у Расіі можна біць сваіх падданых, дык, можа быць, цяпер трэба чакаць нападаў і на іншаземцаў. Розгалас быў абсалютна нечаканы і непатрэбны і, скажем, прывёў да незапланаваных арганізатарамі вынікаў. Жадана было напалохаць насельніцтва яўрэйскае. Асноўная маса пацярпелых гэта была яўрэйская бедната, з сем'ях якой якраз і выходзілі прадстаўнікі рэвалюцыйных партый. Але спробы адпору, якія аказалі гомельская самаабарона, яны былі настолькі натхняльныя для яўрэяў, што пагром стаў той падзеяй, якая, скажем, аб'яднала многіх яўрэяў у жаданні змагацца за свае правы. Як пісалі ў тыя часы, гомельскі пагром паказаў, што стары тып баязлівага яўрэя, які ўвесь час баіцца ўсяго, які не можа паставіць за сябе, знік. Нарадзіўся новы чалавек, які гатовы змагацца за свае правы, які гатовы бараніць сабе. Гэта было моцны вельмі такі ўплыў аказала на развіццё ўсяго пратэснага руху па Расійскай імперыі. З далёкіх гарадоў, далёкіх ад Гомеля, з Харкава, з Тыфлісу, Тбілісі сённяшняга, прысылалі тэлеграмы з віншаванні жыхарам Гомеля ў іх спробах абараніць сябе. Гомельскія рэвалюцыйныя арганізацыі атрымалі велізарныя грошы на ажыццяўленне сваёй дзейнасці ў якасці ахвяраванняў і нават на закупку зброі. Другімі словамі, гэта былі абсалютна нечаканыя, незапланаваныя вынікі. Замест суцішэння рэвалюцыйнага руху, заспакаення, аказалася, што яго толькі умацавалі. Цікава адзначыць, што аўтарытэт гомельскай арганізацыі бунда ад гэтага настолькі павялічыўся, што нават у Нью-Йорку сярод гомельскіх эмігрантаў з'явілася такая філія гомельскага аддзялення бунда, так і называлася. Пагром прывёў да вельмі значных страт. Страт матэрыяльных, бо нішчылі дамы, нішчылі маёмасць. Асабліва цяжка пацярпела гарадская бедната гомельская. Называлі лічбы да 400 дамоў было знішчана. Гэта вельмі вялікія лічбы. Пагром прывёў да таго, што з усёй рысы аселасці людзі пачалі уцякаць, эміграваць у іншыя краіны, перш за ўсё ў Злучаныя Штаты Амерыкі. Царскі ўрад, дарэчы, гэтай эміграцыі усяляк перашкаджаў. І гэта фактычна і жыць не даваў, і з'ехаць не даваў. Пагром прывёў і да чалавечых ахвяр. У выніку дзеянняў пагромшчыкаў, у выніку дзеянняў войскаў былі забітыя і параненыя сярод хрысціянскага насельніцтва і сярод яўрэйскага насельніцтва горада. Лічбы называюць вельмі розныя. Напэўна, загінула да 12 чалавек, і прыкладна столькі ж было паранена. Лічбы розныя, таму што дакладнага ўліку ў тыя часы было правесці досыць цяжка, бо яўрэйскае насельніцтва не жадала выдаваць сваіх параненых і забітых уладам. Яны баяліся рэпрэсіяў, плюс імкнуліся, калі гэта забіты чалавек, максімальна хутка па яўрэйскіх звычаях яго пахаваць, пазбегнуўшы паліцэйскага агляду і паліцэйскага контроля. А хто ж удзельнічаў у пагроме? У пагроме удзельнічала значная частка людзей, якія прадстаўляюць сабе беларускіх сялян. Яны жылі у прыгародных вёсках. І, як потым следства паказала,
дзейнічалі па некалькіх такіх найбольш значных матывах. Самым важкім такім матывам у іх дзеяннях гэта была прага помсты. Вось гэтая смерць няшчаснага хлопца сялкоў, які сам паходзіў вось пад Гродныя вёскі, яна была пададзена як злачынства еврэяў супраць хрысціян, і гэтаму хацелі неяк адпомсціць. Імкнуліся, ну скажам, рабаваць. Так, гэта другая матывацыя. Паколькі падчас самога пагрома чыноўнікі, адстаўныя генералы, у тым ліку, хадзілі па гораду і казалі, што вось зараз все можна, хлопцы, берыце ўсё, ніякага адказу не будзе. І потым, калі ўжо некаторыя сидзелі ў турэмных камерах, яны са здзіўленнем казалі: вось нам жа казалі паліцэйскія, чыноўнікі, так, што берыце ўсё, а потым нам взялі нас і арыштавалі. Гэта, напэўна, два такіх асноўных матыва, якія прысутнічалі ў дзеяннях пагромшчыкаў. І тут трэба адзначыць, што матывацыі этнічнай альбо рэлігійнай варожасці, якія прысутнічае у іншых частках імперыі, у нас фактычна ніяк не праяўляецца. То есть гэта жаданне, вось адвечнае жаданне навесці справядлівасць, так, вось забілі нашага, мы адпаведна адпомсцім, і элементарная прага рабаўніцтва, вось забраць маёмасць, вось, і са здабычай вярнуцца дадому. Цікава, што пасля таго, як адбыўся пагром, 3 верасня ў Гомель прыехаў магілёўскі губернатар Клінгенберг. Ён сабраў вялікі сход гомельскай еврэйскай грамады і правёў з імі такую выхавачую беседу, сутнасць якой была вельмі простая. У пагроме вінаваты самі еврэі, бо яны вядуць рэвалюцыйную прапаганду сярод хрысціянскага насельніцтва, а таму гэта не падабаецца. Калі хочаце, каб не было пагромаў, не трэба весці прапаганду, і еврэйскія бацькі павінны самі глядзець за выхаваннем сваіх дзетак, і калі зразумелі, што дзеткі іх увайшлі ў склад рэвалюцыйнай арганізацыі, павінны самі данесці паліцыі. Вось у гэтым выпадку пагромаў не будзе. Такі сэнс прамовы Клінгенберга ён аказаў вельмі такое уражанне дрэннае, як на самое еврэйскае насельніцтва, з другого боку фактычна было спрынята як падтрымка самімі пагромшчыкамі. Губернатар сказаў, што можна, так, вось, што вам нічога не будзе, бо гэтыя рэвалюцыянеры, іх можна біць. Калі б, напэўна, не той розгалас, які па ўсёй расійскай імперыі быў, можа быць, і не было бы асаблівага і следства і наступнага судовага працэсу. Аднак яны адбыліся, так, і у Гомелі ў восень 1904 года пачаўся судовы працэс па справе пагромах, дзе былі ў роўных далях прадстаўлены хрысціяне і еврэйскае насельніцтва. Так вось цікава, што яны сидзелі, напэўна, вось за адной шырмай, так, вось у зале суда. І як адзначае адзін са сведкаў, які асвятляў гэтыя падзеі, падчас перапынкаў яны складываліся па капеечцы, каб разам у складчыну набыць шклянку гарбаты, каб разам яе выпіць. І ніякай варожасці ўжо паміж імі не было. Вось гэтыя сялянскія хлопцы і еврэйскія. Працэс меў вельмі вялікі розгалас, нават, напэўна, большы, чым падзеі ў Кішынёве. У ім удзельнічалі знакамітыя на всю расійскую імперыю адвакаты і для абодвух бакоў, так, якія потым адыграюць значную ролю ў грамадска-палітычным жыцці вось наступных гадоў і ў лёсах расійскай імперыі. Бок абвінавачвання спрабаваў прадставіць гомельскія падзеі як змову еврэйскую з мэтай паграміць менавіта хрысціянскае насельніцтва. Што гэта была змова з мэтай знішчэння хрысціян. Дзеля чаго, власна кажучы, і стваралася самаабарона. Вось менавіта як сродак нападу. Бок еврэйскі адмаўляў гэтыя абвінавачанні і імкнуўся паказаць, што насамрэч адносіны паміж насельніцтвам Гомеля і еврэйскім насельніцтвам былі дастаткова добразычлівыя. Унутраных прычын для вось такіх крывавых падзеяў не было, а яны сталі вынікам мэтанакіраванага распальвання і цкавання з боку службовых асоб, якіх немагчыма было ігнараваць для большасці людзей. Працэс прыцягваў вялікую ўвагу. Сюды ў Гомель прыязджаў, напрыклад, знакаміты рускі пісьменнік
вось Караленка, які асвятляў гэтыя падзеі, так, яго вельмі цікавыя і такія спачувальныя апісанні вось нашага горада і вось гэтага працэсу. Але падзеі першай рускай рэвалюцыі, якія па сутнасці ўжо пачаліся, яны як бы зацьмілі вось гэты працэс, і ён, ну, можна сказаць, закончыўся амаль ужо незаўважна. Яны атрымалі фактычна роўныя пакаранні, пэўныя турэмныя зняволенні невялічкія, так, і фактычна пагром як бы адступіў у цень перад падзеямі ўжо 1905 года. Справа тым, што пагром гомельскі 1903 года, ён, хаця і вось і закончыўся, насамрэч ён адкрывае цэлую пагромную эпоху ў гісторыі Расійскай імперыі і Беларусі у прыватнасці. Менавіта з гэтага часу пагром і нават пагроза пагромам становіцца інструментам непасрэднага кіравання ў нашым краі, да і па ўсёй рысе яўрэйскай аселасці. Гэта азначалі і сучаснікі, і гэта добра бачна з дакументаў. Менавіта пагроза пагромам становіцца тым сродкам, якая дазваляла кіраваць насельніцтвам яўрэйскім мястэчак, гарадоў, бо страх перад гэтымі падзеямі быў вельмі вялікі. Пагромы працягваліся. Яны ішлі па тэрыторыі рысы аселасці, па нашай Беларусі яшчэ доўга. Той прыклад, які паказаў Гомель, быў для адміністрацыі маленькіх гарадоў, мястэчак, для паліцэйскіх, якіх увесь час ушчучвалі, што ты павінен забяспечыць спакой, цішыню і падпарадкаванне, ён быў вельмі такі прывабны. Яны не глядзелі на магчымыя там вынікі. Ім трэба быў такі адначасовы эфект спынення хваляванняў у гэтых месцах. І новая такая хваля пагромаў адбылася ўжо ў восень 1904 года, калі ў сувязі з пачаткам руска-японскай вайны была абвешчана ўсеагульная мабілізацыя. І сялян, рэзервістаў прызывалі ў расійскае войска. Цікава, што нейкай вызначанай машыны мабілізацыі не было. Сяляне па закліку збіраліся ў адпаведных пунктах, прыязджалі яны, зразумела, ўжо з веданнем, што яны едуць на вайну, што многія з іх назад не вернуцца. І, адпаведна, многія з іх былі галодныя і моцна-моцна выпіўшыя. Ніякіх тут умоваў для таго, каб сабраць гэтых людзей, не ствараліся. Яны хадзілі па вуліцах гарадоў, мястэчак, галодныя, некормленыя, нецвярозыя, і шукалі такіх вось магчымасцяў неяк і паесці, і выпіць, і чагосьці пакінуць сваім сем'ям. Гэтая мабілізацыя значылася ў Беларусі цэлай серыі вось такіх пагромных інцыдэнтаў. Вось, калі мясцовыя ўлады, прыкрываючыся вось гэтай стыхіяй, як і называлі народнай, вырашалі свае пытанні супрацьдзеяння рэвалюцыйнаму руху. Ну, самае, напэўна, цікавы і, можа быць, паказальны пагром з так званых мабілізацыйных пагромаў гэта ў Магілёве у кастрычніку 1904 года. У 1905 годзе на фоне рэзкага такога ўзмацнення рэвалюцыйнага руху цар Мікалай II выдае знакаміты маніфест 17 кастрычніка 1905 года, якім дае палітычная свабода, ствараецца дзяржаўная дума. Ён зрабіў гэта з вялікім нежаданнем, але вымушаны быў гэта падпісаць. І па ўсёй краіне большасць насельніцтва ўспрыняла гэта як вельмі добры знак, як перамогу, гэта святкавалі і радаваліся. Адразу пасля гэтага падпісання літаральна праз 2-3 дні па ўсёй жа краіне і ў тым ліку па Беларусі пракацілася хваля страшных яўрэйскіх пагромаў, як супрацьдзеянне вось гэтай радасці, як пакаранне за гэтую радасць, за гэтыя надзеі. І на тэрыторыі Беларусі гэта прыкладна 23 цяжкіх яўрэйскіх пагромаў, сярод якіх былі самыя, напэўна, страшныя. Гэта ў Рэчыцы і ў Воршы. У Воршы гэта неверагодныя па сваёй жорсткасці дзеянні былі, і яны выклікалі вельмі страшны розгалас. Ну, а завяршаецца пагромная эпоха на
нашай зямлі, як гэта не дзіўна, зноў-такі Гомелем. У 1906 годзе, 13-14 студзеня, вось у горадзе Гомель адбываецца новы пагром, які быў ужо справай рук іншых людзей, але ў якім прынялі ўдзел і былыя ўдзельнікі пагрому 1903 года. Гэта была паказальная карная акцыя, добра спланаваная і добра пралічаная, якая, трэба прызнаць, дасягнула пастаўленых мэтаў. І ў выніку гэтага пагрому фактычна ўвесь цэнтр горада з багатымі гандлёвымі будынкамі, крамамі быў выпалены, вынішчаны і разрабаваны. Страты дасягнулі нечувальнай для Беларусі лічбы 4 мільёнаў рублёў, так? І найбольш пацярпелі якраз заможныя раёны нашага горада. Вось гэты пагром, напэўна, і закончыў такую найбольш гарачую фазу грамадска-палітычнага жыцця нашага краю пачатку 20-го стагоддзя. Гаворачы пра яўрэйскія пагромы на тэрыторыі Беларусі, напэўна, важна адзначыць, што яны паказваюць, што мы здольныя на вялікае зло. Пры тым, што людзі ўпэўнены ў тым, што яны добрыя, што яны цывілізаваныя. Нядаўняя адносная гісторыя паказвае, што нават такія людзі могуць рабіць вялікае зло, толькі калі знайдуць гэтаму апраўданне. І беларусы тут зусім не выключэнне. Наша меркаванне пра нашу талерантнасць, павагу, вось яны маюць пад сабой падставу. Але гісторыя паказвае, што беларусы таксама здатныя на гвалт, на нецярпімасць, вось, на, скажам, на злачынства. Удзел беларусаў у пагромах, ён хаця і значна меншы, чым у іншых рэгіёнах імперыі, але я ў свой час для сябе вызначыў, што справа не ў лічбах, а справа ў фактах. У нас было значна менш пагромаў, чым, напрыклад, на тэрыторыі Украіны, так? У дзесяткі разоў меней. Але ж людзі ўсё роўна загінулі. І нават калі б загінуў адзін чалавек, ці з таго боку, ці з таго боку, гэта ўжо дастаткова важная прычына для таго, каб пра гэта памятаць і ў гэтым разбірацца. Бо, як паказвае наша сучаснасць, мы не пазбаўлены верагоднасці паўтору. Бо кожнае новае пакаленне, яно прыходзіць у жыццё фактычна наноў, так? Яно зноў вырашае тыя пытанні, якія не былі вырашаны калісьці. Часам гэта вельмі складаныя пытанні, балючыя пытанні, якія трэба вырашаць. Інакш, як кажуць, урокі гісторыі не вывучаныя, яны будуць паўтарацца зноў і зноў.